Дорогие сябры, шчыра віншуем вас са святам перамогі. Данное віншаванне гучыць ад установы гімназія нумар 23 горада Мінска, будынак якой уцалеў у гады Вялікай Айчыннай вайны. І сёння па праву лічыцца адным із сімвалаў перамогі. Свята перамогі – гэта сімвал мужнасці, гераізму мільёнаў савецкіх людзей, якія змагаліся за мірнае сёння. Гэта вельмі ганарова быць нашчадкам няскоранага народа. Доўгіх гадоў вам жадаем, каб вы былі поўныя сіл. Няхай мірнае неба працягваецца яшчэ на доўгія гады. Жадаю міру ва ўсім свеце і вялікага шчасця. Няхай у гэты дзень будзе сонечна не толькі на небе, але і ў сэрцы. Чалавек жыве, пакуль жыве памяць пра яго. Зрабіце сваіх продкаў бессмяротнымі. Жадаем вам самага галоўнага – упэўненасці ў заўтрашнім дні. Дзякуй за смеласць і адвагу і за мірнае неба над галавой. У гэты светлы дзень жадаю моцнага здароўя, шчасця і дабрабыту вам, вашым родным і блізкім. Міру, добра і стварэння на карысць Рэспублікі Беларусь. З днём перамогі! Жадаю вам разумення і кахання блізкіх людзей. З днём перамогі! Со святом, дорогие сябры!